Ведаеце гэтае матывацыйнае відэа, дзе тлумачыцца унікальнасць вашага жыцця? Ну тое самае, дзе вам кажуць, якім малым быў шанец таго, што вы нарадзіліся сёння, у наш час. Мне падабаецца пасыл відэа, але што рабіць, калі ты не лічыш сваё жыццё такім уж і казачным? Калі твоё жыццё зусім сумнае? Ненавіджу кіраваць. Хаця тут трэба патлумачыць. Я б з вялікім задавальненнем паехаў бы куды-небудзь і мог бы праехаць 15 гадзін запар. І я быў бы вельмі рады гэтаму. Але калі замест 15 хвілін ты едзеш паўгадзіны, твойму настрою і дню гамону. Думаю, справа тут зусім і не ў трафіку. Нас злуе адчуванне таго, што мы загразлі. Такое пачуцце, калі я ведаю, куды мне трэба, але, халера, я не магу трапіць туды так хутка, як мне хацелася б, альбо так хутка, як я магу. Я супакойваю сябе тым, што калі я ўсё ж такі даеду да таго месца, калі я дасягну сваёй мэты, я буду шчаслівым. У вас не так? Наступным разам, калі вы захраснеце ў заторы, альбо будзе складана пакінуць месца, дзе вам няўтульна, паспрабуйце наступнае. Уявіце сябе ў канцы свайго жыцця, на смяротным ложы. Вы пражылі цудоўнае, поўнае жыццё, але рухацца ўжо не можаце. Шмат каго з вашых блізкіх ужо няма, але вы маеце магчымасць вярнуцца назад на адзін дзень. Вы вяртаецеся назад у той самы дзень, калі вы глядзіце гэтае відэа. Вы не можаце нічога змяніць, вы проста вяртаецеся ў пачатак дня і пражываеце яго нанова. Ці будзеце вы гэтак жа псіхаваць праз затор на дарозе? Можа, вашае сумнае жыццё падасца вам не такім ужо змрочным? It's been a long time, you know who I am, right? I don't wanna cross line. Always wear like one wire. Took home, looked home, some innocent, hoping for a miracle, but I might just let it go. Terry was here feeling like 3:17 a.m. I'm happy for the day and night, happy for it all. I just wish I met you in a